Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма. Хвала Христу, дарагія слухачы і гледачы YouTube-канала Радыё Марыя. Сёння мы ўпершыню выходзім з новай студыі да вас у перадачы «Госці ў студыі» і вітаем шаноўнага і вельмі доўгачаканага госця ксяндза Олега Шпеця. Пахвалёны Езус Христос. На векі вечны аман. Вітаю ўсіх слухачоў і гледачоў Радыё Марыя. Даражэнькія слухачы і гледачы, каб вы толькі ведалі, які неверагодны ў нас сёння чалавек. Ведаеце, што, мабыць, у Беларусі такіх людзей можна пералічыць па пальцах адной рукі, а я насамрэч не ведаю ніводнага, хто б прайшоў шляхам святога Якуба у Сантьяго де Компостела 24 дні, так? 25. 25 дзён. І вось менавіта пра гэта мы сёння будзем гаварыць з ксяндзом Олегам. Менавіта пра гэта хочам даведацца з самых першых вуснаў. Ксяндз Олег, такая справа. Як увогуле вы першы раз трапілі на гэты шлях святога Якуба? Можа, не ў гэтым годзе, увогуле колькі разоў вы хадзілі ў Сантьяго? Ну, у гэтым годзе быў мой чацвёрты каміна, гэта чацвёрты шлях, а першы гэта ў далёкім 2014 годзе, калі мяне запрасілі мае сабраты, хрыстусоўцы, якія планавалі пайсці ў Сантьяго французскім шляхам і запрасілі таксама ў гэту пілігрымку мяне. Гэта быў такі першы досвед. І пазней ужо пасля некалькіх гадоў я ўжо вырушыў сам, забраўшы з сабой яшчэ аднаго святара, ксяндза Віталія. Мы з ім прайшлі партугальскім шляхам з Порта. 2 гады назад у мяне пілігрымка, ну, чи год назад уже, калі так глядзець, гэта год назад быў пілігрымка таксама з Порту ў Сантьяго з нашымі парафіянамі. Мы ішлі супольна разам, нас было 5 чалавек. Вось, і ў гэтым годзе вось я прайшоў ужо сам шлях святога Якуба дель Норта, гэта паўночны шлях. Вось. Гэты паўночны шлях, ён жа асаблівы, ён адрозніваецца ад тых папярэдніх вашых дарог. Ну, дакладна, кожны шлях у Сантьяго, ён непаўторны так напраўды, і я ўжо даўно выглядваў яго, менавіта вось гэты паўночны шлях. Не так лёгка, скажам, сарганізавацца, каб пайсці ў ім, бо ён досць вялікі, доўгі, займае 850 кіламетраў, ну трошкі можа менш, і агулам прапануюць яго прайсці за 34 дні. Ну, таму, то бок, трэба добры час, каб вось яго прайсці, ну, бо гэта на тыдзень ці 2 не дасца выскачыць папросту, вось прайсці і вярнуцца. Толькі гэта ўжо трэба запланаваць, знайсці вось адпаведны месяц, які можна прысвяціць менавіта на гэта пілігрымаванне. Папярэднія вашы шляхі трывалі 7 дзён, так? Ну, залежыць, 8, 9, ну, гэта ўжо так карацейшыя былі. Першы, вось, калі мы французскім ішлі, мы не поўнымі ішлі, гэта было 2 тыдні мы ішлі тады. А як вы вырашыліся на гэтую дарогу? Яна ж, акрамя таго, што яна вымагае часу, яна вымагае, мне так падаецца, нейкай падрыхтоўкі, так ці не? Ну, агулам, я у добрым фізычным стане, там не было праблем, гэтым я як-то асабліва не рыхтаваўся. Я люблю ездзіць на веласіпедзе, не ведаю, бегаць, хадзіць, ну, таму для мяне гэта было так натуральным, спакойна. Зразумела, што першыя дні, ну, былі цяжкаватыя, так адчувалася, мышцы дзесьці, так трошкі ногі балелі, але пасля тыдня ўжо чалавек увайшоў гэты рытм і нармалёва можна было пілігрымаваць. Чаму ў гэтым годзе ў такую доўгую 25-дзённую дарогу вы вырашылі выправіцца адзін?
Ну, два такія моманты. Першае, ну цяжка на такі доўгі шлях знайсці спадарожнік. Ну таму што гэта трэба, каб хтосьці меў таксама адпачынак у гэтым часе і мог прысвяціць вось гэты месяц. Для пілігрымавання гэта ўжо не так і проста. Ну, але быў нашмат важнейшы, як бы гэта 10 апошніх год, гэта вельмі такі актыўны час у маім жыцці, вось гэта служанне ў Мінску, дзе пастаянна знаходжуся у асяроддзі людзей, дзе заўсёды ёсць шмат вельмі камунікацый, ёсць шмат актыўнасцяў. Ну, і зразумела, каб даваць, каб быць такім актыўным, таксама далей патрэбна таксама напаўняцца. І гэта быў для мяне час такіх рэкалекцыях асабістых, гэта быў час такой адновы духоўнай, гэта час для сябе, час падумаць, час памаліцца, пачытаць, паразважаць над тым, куды я вось накіроўваюся, што трэба было б змяніць, што дадаць, што можа палепшыць. Ну, гэта вось час такі асабістага разважання над жыццём, і таму, канешне, гэта найлепей рабіць асабіста. Ксёндз Олег, глядзіце, нашы слухачы ў большасці маюць нейкі досвед пілігрымак па Беларусі, то бок у Буцлаў або ў Тракелі, і гэта недоўгія пілігрымкі, адносна недоўгія. Ну, не будзем, там, канешне, Барановіч і Брэдсту, Буцлаў ходзяць доўга, але ўсе маюць магчымасць, напрыклад, там нейкія рэчы скласці у асаблівую машынку класную, якая падвязе ўсё цяжкае, так, да месца, куды прыйдуць пілігрымы. А тут жа вы ішлі ў Сантьяга сам. Як гэта? Вы ўсё неслі з сабою? Ну, гэта адменнасць вось гэтага шляху, што выбіраючыся ў пілігрымку да святога Якуба, трэба сапраўды сесці і падумаць, бо ўсё тое, што ты возьмеш у заплечнік, ты будзеш несці на працягу ўсяго гэтага шляху. Зразумела, што заўсёды можна штосьці пакінуць, бо і так здараецца, і ёсць у Альберах, гэта месца, дзе можна пілігрым адпачывае, ёсць спецыяльныя такія коробкі, яшчыкі, дзе пілігрымы пакідаюць тое, што ім не патрэбна, тое, што разумеюць, што лішнім якімсьці цяжарам, але гэта вельмі класна, бо гэта вучыць таксама, бо гэта заўсёды перакладаем на нашу штодзённасць, на наша жыццё, і вучыць нас у нашым жыцці таксама не цянуць з сабою тое, што лішняе, што не патрэбнае. Бо калі прыглядзімся ўласнаму жыццю, то пабачым, што вельмі шмат розных і рэчаў, і людзей, і адносін, яны нам не патрэбныя. І мы часамі іх цянем так пра жыццё, мучаемся, а так напраўда трэба часамі іх гэта пакінуць, каб асвабадзіцца і ісці да того цэлі, да якога Пан Бог нас кліча. Таму гэты шлях, гэта не проста пілігрымка, каб прайсці, гэта сапраўды такія жыццё ў мініяцюры, і шмат чаго вучыць, шмат чаго паказвае ў асабістым так жыцці, а першую чаргу вучыць расстаўляць такія акцэнты, націскі, выбіраць тое, што найважнейшае, і думаю, што гэта такі досвед вельмі важны і патрэбны. Яго вы прынеслі з Сантьяга, з гэтай дарогі? Ну так, гэта ўжо мой не першы быў вопыт, таму я ўжо з такім досведам я ўзяў, нічога не трэба было пакідаць. Адзінае, што ў пэўным моманце, і я калі з раніцы выходзіў з начлегу, пакінуў адну таўстоўку і шорты, ну і трэба было дакупіць. Бо проста я на наснутым начлегу агледзеў, што ў мяне гэтага няма, і так здзіўляўся, чаму такі заплечнік лягчэйшы быў. Ну, але так як гэта я пілігрымаваў на пераломе верасня і кастрычніка, то ўжо прыходзілі такія халодныя вечары і ночы, і трэба было дакупіць вось якусь кофту, там і яшчэ шорты, якіх можна было вось крочыць. Людзі, якія нас слухаюць, мы пакуль што не пазначылі, якая гэта тэрыторыя. Можа, нехта не ведае, дзе знаходзіцца Сантьяга де Кампастэла. Дакладна, ну, бо, як я казаў камусьці, што я пілігрымаваў Сантьяга де Кампастэла, гаварылі, о, то вы ў Мексікі былі. Не, гэта не Мексіка, гэта Гішпанія. Гэта Гішпанія, і гэта поўнач Гіспанія, гэта Галіцыя, цудоўны край, вельмі прыгожы, такі вельмі просты, але вельмі прыгожы, маляўнічы, такі блізкі нашаму воку, бо вельмі зялёны, лясы, палі, вось гэта штосьці, што для нас, думаю, вельмі так блізка, як для беларусаў. Але гэты шлях працягваўся, яго пачаў з Францыі,
Біарриц, гэта такі курортны гарадок, горад каралей, так яго называлі, бо у свой час каралі прыязджалі туды і адпачывалі на моры. І вось тут мой быў старт, пазней я адзін дзень прайшоў да Гішпаніі, Ірун, і адтуль ужо вось пачаўся такі афіцыйны гэты шлях Камінь дель Норте, вось паўночны шлях святога Якуба. Беларусу там ідзе вельмі нешмат. Калі я прыйшоў, як рэгістраваўся і даў паспарт беларускі, ну то ўсе здзівіліся і пыталіся, як гэта магчыма, бо за апошнія пару гадоў ні аднаго беларуса там гэтым шляхам не ішло. Таму я быў першы. Менавіта гэтым шляхам, так. Вы ж у мінулыя гады ішлі карацейшым, партугальскім. Найчасцей, калі я чую, размаўляю з людзьмі з Беларусі, якія пілігрымуюць, то гэта партугальскі шлях, ён такі найпрасцейшы, але таксама вельмі прыгожы, бо ўздоўж акіяну вядзе, таму можна пабачыць, паплаваць у акіяне і прайсці, но гэта таксама вельмі класна. Ну, у верасні хіба не ўдалося паправіць, толькі паплаваць, хіба што, можа, намачу зверху дожджык? Ну, у верасні тут дажджу не было, і дзякуй Богу. Ужо кастрычнік быў такі дажджлівы, і апошні тыдзень майго пілігрымавання гэта быў вось такі дождж, мацнейшы, слабейшы, але гэта пастаянна такі чалавек мокры. Ну, гэта ўжо таке было выпрабаванне. Ну, але часамі трэба вось таксама і цяжар пілігрымкі, бо агулам мне лёгка ідзецца, мне не складае якісьці цяжкасці вось само пілігрымаванне, таму якби я не хваляваўся як-то моцна перад тым, як вырушыць у гэту пілігрымку, ну, мяне гэта адлегласць не пужала. Я разумеў, што гэта тая адлегласць, якую я магу спакойна прайсці. Аднак у гэтым усім таксама патрэба было вось Божай такой інгерэнцыі, дапамогі, так напраўда, бо можа пры аказе вось распавяду таксама про той цуд, які адбыўся, такого цудаздараўлення майго, ну, але можа гэта вось у тракце яшчэ выйдзе, не ведаю размовы. Канешне, і да гэтага дойдзем. Хочацца спытаць, праз якія месцы вы ішлі і якія ўражанні складаліся ад тых гарадоў, паселішчаў, у якія траплялі? Ну, гэта вельмі розныя, ад маленькіх вёсак, такіх рыбацкіх, да вялікіх гарадоў. Сан-Себастьян адзін з такіх найбольшых на пачатку, гэта Хіхон. І агулам, ну, такія гарады, яны, можа, не самыя вялікія, але вельмі маляўнічыя, прыгожыя, поўныя, так, напоўнены гісторыі, палацы, замкі, прыгожыя маляўнічыя краявіды. І гэты шлях так цікава вядзе, што яны ідзе ўздоўж пабярэжжа. З раніцы табе трэба ўваходзіць на якусь гару і так ісці вось якби шчытам гэтай гары, а ўвечары зыходзіць на ніз вось да чарговага гораду чи мясцовасці, якая на беразе вось гэтага заліва, ну і пазней ужо акіяна. Вось таму гэта такі вельмі маляўнічы прыгожы шлях, які вядзе праз горы, уздоўж акіяну, уздоўж вады. Вельмі часта таксама пляжа, ідзеш па пясочку. Ну, гэта вельмі прыгожа і сапраўды так напаўняе сэрца такой радасцю, такім праслаўленнем Господа за такую прыгажосць, якую ён стварыў і якую нам дае магчымасць спазнаваць. Таму вось такі спосаб, я таксама гэта успрымаю як і адпачынак. Я вельмі не люблю адпачынак, які звязаны, ну, папросту сядзець, не ведаю, каб мне папросту запрасілі, не ведаю, на мора паехаць і сядзець, не ведаю, загараць чи штосьці, ну, напэўна, пасля 2 дзён у мяне бы гэты адпачынак ужо скончыўся, я бы штосьці сабе прыдумваў. І таму я стараюся заўсёды так сабе сарганізаваць гэты адпачынак, каб ён быў звязаны з такім актыўным спосабам правядзення. Ну і вось гэта пілігрымаванне, гэта адзін з самых такіх маіх улюбёных спосабаў перажыцця вось гэтага часу. Таму і выбіраю яго. Гэта быў такі прыгожы адпачынак, і мы, парафіяне парафіі, дзе вы служыце, Яна Евангеліста і Максіміліяна Марыя Кольба ў Мінску, мы мелі такое шчасце некалькі дзён назіраць такія кароткія рэпартажы з дарогі, якую крочыць наш шаноўны ксёндз Олег. І ён яшчэ, я вам распавяду праўду, ён яшчэ і прымаў нашы інтэнцыі і таксама маліўся за нас гэтай дарогою, бо я таксама парафіянка ксёндза Олега. Вось. Але раптам здарылася такое, што
гэтыя цудоўныя рэпартажы праз мусі некалькі дзён 8 так праз 8 дзён яны рэзка прыпыніліся. Што здарылася? Ну, па-першае, што чаму вось гэтыя рэпартажы, я агулам не вельмі люблю здымаць штосьці, змяшчаць у соцсетках, ўжо трохі іншае пакаленне, гэта маладзейшае, то так яны ўсё змяшчаюць, для іх гэта такі спосаб функцыянавання жыцця. Для мяне не зусім гэта камфортна, напэўна, але шмат хто, ведаючы, што я вырушаю вось у гэты шлях, прасіў дасылаць якісьці фоткі, штосьці яшчэ. Но я зразумеў, што найпрасцейшы такі спосабам, напэўна, будзе рабіць вось такія каротенькія рэлізы, рэпартажы, вось гэта піліграм, падсумаванне дня, дзе можна распавесці, і таксама даць магчымасць тых, хто можа па розных прычынах ніколі не вырушыць у гэту пілігрымку, бо не мае такой магчымасці, каб трошкі дакрануцца вось да духа вось таго, што там адбываецца, і таму вырашыў, што буду здымаць і гэта насколькі там атрымаецца, і каб даць магчымасць таксама маім парафянам не толькі дакрануцца вось да гэтага пілігрымавання. Але калі мы пераплывалі вось гэты на 8 дзён праз адну рэчку, а так шлях так вядзе, што я ішоў пляжам і у пэўным моманце даходжу вось да, дзе рэчка ўплывае вось у гэты акіян, і зразумела, што моста няма, і пілігрымаў перавозяць маленькія такія лодачкі. І вось, калі я пераплываў вось гэтай лодачкай, гэта ў горад там Сантандер, добра знаны з банкаў Сантандер такія, вось гэта і там сядзіба галоўная, вось менавіта ў гэтым горадзе знаходзіцца. Гэта таксама горад, дзе ёсць палат святой, не святой, толькі каралевы Магдалены. Вось вельмі прыгожы, цудоўны горад, і пераплываючы ў гэты горад, з маіх рук мой тэлефон выпаў, і зразумела, што ён утануў дзесьці там глыбока. Рыбкі сёння селфі робяць, напэўна. І я страціў мой тэлефон, і праз гэта ўжо не мог далей весці гэты рэпартажы. На шчасце, у мяне быў старэнькі, яшчэ такі дзесь польская сім-карта была, вось я напісаў, толькі што згубіў, ці утануў мой тэлефон, і што больш не змагу гэтых рэпартажаў вясці, каб ніхто не хваляваўся моцна, што штосьці здарылася са мною, і на гэтым скончылася. Скажу так, што не то, што я там вельмі моцна там як-то засмуціўся, бо гэта дало мне асабіста больш часу. Вечарам мне не трэба было прыходзіць, манціраваць гэта відэа, штосьці там запісваць і так далей. Зразумела, што гэта заўсёды час, але гэта час я мог пасвяціць для сябе, для чытання, для адпачынку. Таму, як кажуць, не было б такога дрэнна, каб на добрае не выйшла. Так што у гэтым усім, таксама вялікага клопату не было. Дакладна, пан Бог злітаваўся надо мной і даў магчымасць мне прайсці вось гэту пілігрымку больш так у самоце, у цішыні. Бо зразумела, што, калі думаеш пра тое, што запісаць, дзе здымак зрабіць, якісьці выбраць ракурс лепшы, пазней гэта ўсё змантаваць, ўсё гэта патрэбны, канечне, час быў. Вы ўжо ўзгадвалі, што ёсць такія спецыяльныя адметныя месцы на гэтай карце на дарозе. Яна ж ёсць такая мапа, так, пілігрымовая. Ёсць месцы пазначаныя, дзе пілігрым можа пераночыць. Што гэта такое, як гэта выглядае? Трэба сказаць так, што гэтыя ўсе шляхі, яны пазначаныя, і для пілігрыма вельмі проста крочыць. Зразумела, што трэба разглядацца, трэба глядзець, але ўся дарога пазначана такімі жоўтымі стрэлачкамі, і калі пілігрым яе видзіць, то разумее, што ён на добрым шляху, што гэта стрэлка паказвае вось у якім напрамку ісці. Яшчэ ёсць якісьці большыя такія знакі пілігрыма, ёсць таксама такія ракушкі, якія таксама паказваюць напрамак, і вось гэта ўсё, што звязана з тым напрамкам пілігрыма. І пілігрым крочыць ад альберга да альберга. Альберг — гэта такі, можна назваць, гэта хостел для пілігрымаў. Гэта месца, яны дзеляцца на такія муніцыпальныя, гарадскія, якія маюць датацыі з горада, бо гэта таксама такі спосаб прамоцыі сваіх гарадоў для кагосьці. І бываюць такія частныя, прыватныя, дзе людзі таксама даюць магчымасць пілігрым адпачыць. Вось. І выбіраючы, сколько у каго ёсць якісьці сродкаў, можна выбраць спосаб ночання. Зазвычай, канечне, ўсе бяруць вось гэты муніцыпальныя
хостелы чи альберга. Ну, па-першае, яны дзешавейшыя. Другое, ты жывеш вось у супольнасці таксама пілігрымаў, з якімі крочыш вельмі часта, некалькі дзён нават, супольна разам, вось, з якімі можна паразмаўляць, даведацца, пазнаёміцца. Вось. І таму у гэтых альберга ёсць месца для начлегу, чылі краваць, ёсць магчымасць памыцца, пасцірацца, і у большасці ёсць таксама кухні, дзе можна якусьці ежу сабе прыгатаваць. Вось так гэта выглядзіць. А з якіх яшчэ краін пілігрымаў вы сустракалі ў альбергах? Бо, мусіць, часцей за ўсё вы там сутыкаліся? Ішлі ж сам па сабе, правда? Дакладна. Я ўжо цяпер вылецца мне з галавы вось назва, але яны з альберга, яно такое знакамітае, бо яно зарганізоўвае такі спосаб прыбыцця, што вельмі хоча ўсіх аб'яднаць, як бы стварыць такія ўмовы сапраўды такога дому. Гэта такі святар, які стаў святаром, працаваў у розных краінах, быў місіянерам, ну і калі ўжо быў на пенсіі, састарэў, вярнуўся дадому, і свой гэты радзінны дом разам з валанцёрамі перабудавалі на альберг. Яны разбудавалі, стварылі яшчэ шмат новых якісьці будынкаў, і вось гэта на ягонай сядзібы, на ягонай вось тэрыторыі, там цяпер гэта альберга знаходзіцца. І калі я быў, тады у нас было бадайжа 52 чалавекі з 19 краін. У той час. Вельмі розных. Там, найчасцей гэта Францыя, Германія, Іспанія, вось найбольш пілігрымаў. А так, агулам, тады былі з Канады, былі пілігрымы з не Бразіліі, толькі Аргентыны, вось, з Італіі, розных краін, Голландыі тады, здаецца, Даніі хтосьці быў. То бок не толькі еўрапейцы. Не, гэта ўжо шлях, які сапраўды улюбёны спосаб пілігрымавання для пілігрымаў з розных краінаў сусвету, сапраўды. Слухайце, гэта ж трэба паспець дайсці да альбергі, я так разумею. А калі ты прыйшоў у альбергу, а там няма месца, што рабіць? Ці былі у вас такія выпадкі? Былі таксама, некалькі раз былі, так, калі не было месца, толькі раз, але былі яшчэ 2 разы, калі альберга быў зачынены. Скажам, у якісьці так інфарматарах я не вычытаў, што яны зачыніліся, бо гэта ў мінулым годзе, напрыклад, яны зачыніліся, яшчэ, можа, не змясцілі ўсіх, і я прыходжу, дзверы зачынятыя, там мясцовыя гавораць, што ўжо як год гэта альберга не працуе, што, трэба ісці далей. І адзін раз я прыйшоў таксама, гэта такая невялічкая альберга была, толькі на 15 чалавек, і калі я прыйшоў, то ўсё было занята. Я не прыйшоў апошні, у тым сэнсе, што ў гэтым годзе я вось да канца не даведаўся, чы гэта адметнасць толькі гэтага паўночнага шляху, чы гэта таксама змены такія наступілі у іншых шляхах у Сантьяга, што паявілася спосаб браніравання, што можна праз букінг сабе забраніраваць месца у альберзе, бо калісьці было так, што па прыходзе, як ты прыходзіш, пакуль вольныя месцы прынімаюць цябе, калі запаўняецца, то ўсё, ўжо іду далей. А ў гэтым годзе я часта сустрэўся, што калі я прыходзіў у альберга, пыталіся, у вас ёсць бронь? Кажу, няма. Добра, у нас ёсць як бы месца, як бы яшчэ, да, і так далей. І вось у адным з гэтых гарадкоў, які ўвайшоў, вельмі прыгожае, такое таксама маляўнічае, там не было, ужо было ўсё забраніравана, бо вельмі мала месц было, але я прыйшоў о 12 гадзіне, гэта яшчэ дзень, і да бліжэйшага альберга мне было яшчэ там хіба 13 кіламетраў, то гэта не было праблема, бо я яшчэ там 2,5-3 гадзіны, і я спакойна дайшоў да наступнага, і таму як бы тут з гэтым ніякіх праблем не было. Гэта дакладна так, калі прыходзіш, ужо няма месца, ідзеш на наступнага. Іх ёсць шмат па дарозе, таму тут няма як бы такого праблему. Гэта думаю, што ніхто не застанецца зусім без начлегу. А што адчуваеш, калі ты прыходзіш, адна справа, месца няма, і ты ведаеш, што там 14 кіламетраў, і я здолею прайсці гэты шлях. А што адчуваеш, калі прыходзіш і дзверы альбергі зачыненыя? Якія пачуцці?
Ну, не скажу, што гэта якосьці такое вялікае расчараванне, да, ці боль сэрца. Ну, зразумела, што гэта уключаецца адразу галава і пачынаеш так думаць, аналізаваць, сколькі ў цябе сіл, куды ты можаш дайсці сёння, разглядаешся ну, па мапе, дзе бліжэйшае, куды можна пайсці. Не ведаю, такі спакой, так напраўды, бо гэты шлях, ён вучыць вялікага спакою. Вельмі там сустракаць вельмі зычлівых людзей, адкрытых, і таму, ну, не здаралася мне, вось, я ўжо гэта кажу, гэта быў 4-ы мой шлях Каміна де Сантьяго, і я ні разу не сустрэўся з чымсьці такім негатыўным, тое, што засталося як-то пазней у памяці. Гэта вельмі адкрытыя людзі. Аднойчы, калі я ішоў адзін дзень, так мне штосьці зацікавіла, трошкі збочыў з агульнага шляху і пашоў так паралельна. Ну і не разлічыў, бо там на гэтым шляху не было вады. Ну, то так, дзе можна было набраць. Ну, але я пабачыў, што дзесьці там яшчэ трохи збоку яшчэ якасьці сядзіба, ну, такі дом, так зразумеў, што, напэўна, хтосьці жыве, і вось я падышоў да гэта дому, гаспадарчасці там на полі рабіў, я папрасіў вады, ён з радасцю пайшоў у хату, прынёс вады, але не толькі ваду, але прынёс яшчэ тарталет, гэта такая запіканка, хлеба даў, пажадаў добрага шляху, бuen каміна, ну і вось, і атрымаў я ваду, і штосьці перакусіць, пайшоў. Гэта чалавек, які зусім, ну, мяне ж не ведае, першы раз бачу і апошні, скорей всяго. І я просто вось мой шлях ішоў побач з ягоным домам, і ён з задавальненнем падзяліўся са мной тым, што меў. Відаць, што гэта такая сялянская сям'я, вельмі простая, ну, бедная, але вельмі така адкрыта з адкрытым сэрцам. І агулам, калі ідзеш, то цяжка згубіцца на гэтым шляху, бо калі нават ты збочыш па якісьці прычынах, там, то не заўважыш якосьці стрэлачкі і пойдзеш у іншым шляху, то адразу знойдуцца тыя людзі, якія будуць казаць: «О, прабач, гэта не той шлях, Каміна ў іншым і пакажа табе дарогу». Таму гэта, ну, вельмі так проста в гэтым усім. Я вот і хацела задаць гэтае пытанне, як рэагуюць людзі, на яго ўжо адказаў ксёндз Олег. А як яны даведваліся, што вы менавіта пілігрым? Ёсць асаблівая нейкая... Ну, канешне, па пілігрыму можна па знаках, гэта заплечнік за плячыма, напэўна. Ну і таксама ракушка, якая чапляецца на заплечнік, і вось гэта знак пілігрыма, можна яшчэ мець кій пілігрыма. Ну, гэта калісьці, калі пілігрымы так праходзілі праз лясы, дзе было шмат жывёл, ваўкоў, дзікіх сабак і яшчэ чагосьці, ну, то гэта спосаб было таксама, ну, каб ад гэтых жывёл дзікіх адбівацца. Цяпер, канешне, цяжка знайсці такога пілігрыма з кіём, але шмат ёсць з трэкінгавымі кіёчкамі, якія ідуць, таму таксама трошкі гэты спосаб. Дакладна, Nord Walking, гэта, і таму ён так, такіх вельмі шмат, вось, калі ідуць. Ну, і зразумела, што пілігрыма не можна пераблытаць з нікім іншым, бо ён вельмі такі адметны. А ўзрост пілігрымаў, якія ішлі побач з вамі, сустракаліся ў Алібергах ад і да калькі год, і можа найбольшая колькасць прыкладна якога ўзросту? Гэта толькі маладыя, сярэдняга ўзросту людзі? Ну, класна, бо вось тут хачу падзяліцца такім цікавым досведам, бо дагэтуль, калі я пілігрымаваў, гэта так было, я 2 разы ішоў улетку, і вось мінулым годзе на пачатку верасня, і гэта было найбольш маладых. Гэта было маладыя людзі, памятаю, паўналетнія ўжо, але, ну, вось гэта такое маладзейшае пакаленне, скажам. Але ў гэтым годзе было гэта адметным, бо я у палову верасня вырушыў, і гэты шлях, ну, займае так нармальна, ну, ад 30 до 34 дзён. Зразумела, што заняткі пачынаюцца ўжо з 1 кастрычніка, і таму са мной вельмі мала ішло вось менавіта маладых. Ну, зразумела, што яны не паспеюць дайсці да пачатку заняткаў вось да 1 кастрычніка, і таму, напэўна, ішлі гэтым шляхам раней. І ў гэтым годзе вось я пабачу вельмі шмат ужо такіх старэйшых, сталых і нават пажылых людзей. Дакладна, гэта было найбольш, конечно, такі мілы майму сэрцу было гэта сужэнствы, гэта такая бабуля і дзядуля, якія ўжо там маюць за 60 гадоў, за ручку разам яны папросту крочаць за плечнікамі. Вось гэта, і я сустрэў некалькі такіх сужэнстваў, які прайшлі ўвесь шлях, гэта значыць больш за 800 кіламетраў. Ну, гэта такі, ну, для мяне было такое вельмі класнае сведчанне. Чым адрозніваюцца святыні, касцёлы, прыходы
у Францыі, Гішпаніі ад нашых, прынамсі, беларускіх, якія ўражанні склаліся? Ну, у Францыі вось гэта тое, што такая адкрытыя ўсе былі. Гэта вельмі так класна, бо кожная святыня, на якой я вось ішоў, дарога яна была адчыненая. То есть там можна ў любую было вайсці, і не было праблем з імшой, бо я выходзіў, у бочным алтары сабе адпраўляў сам імшу і крочыў далей. А дазвол трэба спытаць, калі адпраўляш? Ну, агулам там няма нікога, ну, то есть, як бы толькі, ну, там турысты, пілігрымы, як бы так няма тых, хто у каго можна запытацца, таму як святар, лічу, што ўсе касцёлы гэта таксама месца, дзе я магу спакойна карыстаць гэта, таму папросту ўваходзіў і адпраўляўся сваю імшу. У Гішпаніі з гэтым было цяжэй. Вельмі шмат у малых мясцовасцях касцёлы былі зачыненыя, там святары прыязджаюць толькі на нядзелю, таму ў буднія дні там цяжка ўвайсці. У трошкі большых гарадах, ну, гэта вечарам толькі адчынена, і можна было імшу адправіць. Таму, ну, з гэтым было нашмат цяжэй. Калі я запытаў у гішпанскага святара, ну, чаму так вось гэтыя святыні тут на працягу шляху зачыненыя, ну, то ён сказаў, што, ну, сустракацца з тым, што вельмі шмат крадзяжоў. Ну, гэта не так, што гэта пілігрымы крадуць, што, ну, але агулам, няма, ну, такой магчымасці, каб хтосьці сядзеў, пільнаваў, ну, таму папросту, вось, на жаль, яны зачыняюць. І, ну, гэта такая праблема, гэта не толькі для мяне, як святара, але таксама я сустракаў пілігрымаў, якія, ну, сапраўды, так, ідуць з інтэнцыя, з малітвай, то бок, ну, яны таксама дзяліліся, што адзін з такіх вось мінусаў гэта, што няма магчымасці удзельнічаць у святой імшы, альбо, ну, рэдка ёсць, альбо гэтыя святыні зачыненыя, так трошкі з гэтым цяжкавата было. Ужо пад канец, бліжэй Сантьяга, то так, ужо гэтыя касцёлы былі адчынены, але вось на пачатку, вось першыя 10 паловы гэтага этапу, то, ну, трошкі цяжкавата з гэтым было. Ну і трэба сказаць, бо я ўжо узгадаў, што вось некаторыя з рэлігійнымі пасыламі ідуць. Сёння гэта такі вельмі папулярны турыстычны шлях. Калісьці, зразумела, калі пачыналіся пілігрымкі, гэта было звязана толькі з, скажем, практыкаванне сваёй веры. Гэта спосаб было вось вызнаванне веры, паглыбленне яе практыкаванне. На сённяшні дзень, канешне, калі робіцца такая статыстыка, калі прыходзіць у Сан-Сантьяго і пытаюцца, там запаўняеш, з якімі матывамі ідзеш вось у Сантьяго, то, напэўна, з рэлігійнымі, вось, пабожнасцю ідзе каля 20% толькі. У большасці гэта ўжо, ну, такі класны турыстычны шлях, які прыгожа дарога. Вельмі багата, бо зразумела, што тут можна напаўняцца не толькі малітвай, усё гэта асяроддзе, прыгажосці краявідаў, гэты час сам-насам, ну, гэта вельмі важна, бо у большасці ідуць альбо па аднаму, альбо маленькімі групамі. Ксёндз Олег, а калі вы адпраўлялі імшы, як быццам сам для сябе у бочных алтарах, да вас далучаліся людзі? Не, ну, так не здарылася. Ну, хтосьці быў у гэтым часе ў касцёле і, ну, як бы маліўся, але так, каб удзельнічаць. То не, ну, па-першае, я па-беларуску адпраўляў там, ну, як бы ў голас, так што было чутно, што я па-беларуску, ну, але зразумела, што гэта мова, якую, скорей всего, тыя людзі не разумелі. О, а слухайце, я так натхнілася ад таго, што беларуская мова прагучала у шматлікіх французскіх і гішпанскіх касцёлах, можа быць, нават упершыню. Ну, цалкам магчыма, не ведаючы, хтосьці перад гэтым яшчэ там маліўся ў гэтых касцёлах па-беларуску. Ну, здаецца, думаю, што не, ну, каб святой імшай. Ну, гэта той такі спосаб. Я люблю, вось, калі пілігрымую, адпраўляць імшу ў такіх маленькіх, часамі ўжо пакінутых касцёлах, у якіх ужо ніхто не моліцца, не адпраўляецца святая імша, якія такі толькі турыстычныя. Ну, каб як-то аднавіць вось гэты Божы дух у гэтых святынях, ну, зразумела, што яны ж паўставалі не для таго, каб проста падзіўляць іх, але каб яны былі месцам культу, месцам праслаўлення Бога. І таму, калі вось пілігрымаваў я вось шляхам гэтым партугальскім, то там часта вось даводзілася сапраўды маліцца ў такіх касцёлах, дзе ўжо нема парафіі, дзе нема ўжо імшаў, гэта толькі турыстычныя такія месцы, і праз вось гэтую малітву, думаю, таксама мы як-то вярталі гэтыя касцёлы да того, да чаго былі яны задуманы і пабудаваныя. А ў гэты раз ці давялося вам адпраўляць супольную імшу з нейкімі іншымі святарамі, або якая імша вам найбольш такая запомнілася?
Так, ну калі я прыходзіў і маліўся ўжо ўвечары на парафіяльнай імшы, то зразумела, што я далучаўся да мясцовага святара, і гэта былі імшы па-гішпанску, я побач папросту маліўся па-беларуску, ну была такая магчымасць. Вось, у такі спосаб, таму, ну гэта гішпанскія святары былі зазвычай, ну і ў нядзелю таксама парафіяльнай супольнасці. Некалькі раз давялося мне разам вось маліцца, ну гэта не былі вялікія мясцовасці якісьці, ну але таксама цікавы вопыт такі быў. А самае запамінальнае з такіх імшаў? Ну не ведаю, чы імша можа якісьці так вось запамінальная, думаю, нема, але напэўна малітва найбольш запамінальная гэта нешпары разам з манахамі-трапістамі. Вось які давялося мне быць у кляштары ночыць і разам з імі маліцца нешпарамі, гэта на святога Францішка 4 кастрычніка, вось гэта нешпарамі там разам з імі маліліся. Было вельмі такі цікавы досвед і цудоўны, вельмі такі глыбокі. Чым быў цікавы? Ну, па-першае, ну тады ўжо распавядаў, бо вось трапісты маюць свой кляштар у Сабрада. Гэта ўжо недалёка 3 ці 4 дні да Сантьяга, гэта ўжо вельмі блізка заканчэння пілігрымавання. Вось гэта невялічкая мясцовасць, у якой вельмі вялікі такі кляштар, агромны. Я такога вялікага яшчэ не бачыў. Вось. Там такія 3 унутраныя двары, якby адзін з іх прызначаны для пілігрымаў. І там пілігрымы сённяшні дзень ночаць, маюць такую магчымасць, і 2 ўжо для вось гэтых манахаў. Пачатак гэтага кляштару гэта 11 век. Гэта вельмі стары. Там адразу айцы бенедыктыны былі, але яны толькі 2 векі там былі, і пазней ужо разбудоўвалі гэты кляштар, гэта цыстэрсы. Яны вельмі доўга, да 19 веку там былі, і падчас вось гэта ўнутраных там канфліктаў, войнаў, іх там забралі гэты кляштар, ну але так як часта бывае, калі ўлады забіраюць касцёлы і кляштары, то яны руйнуюцца вельмі хутка, і таксама гэта ў руіну перайшлі гэты кляштар і гэты касцёл, і ўжо толькі ў 1966 годзе улады ізноў аддалі гэты касцёл і кляштар ўжо трапістам. Гэта такое адгалінаванне рэфармаванае цыстэрсаў, і якія да сённяшні дзень вось там гэтыя манахі там праводзяць сваю гэтую дзейнасць, жывуць, моляцца, ну і таксама прымаюць пілігрымаў. І гэта такі дух малітвы, гэта тое, што вельмі мне не хапала падчас пілігрымавання, бо вось такі досвед удзелу ў імшах гішпанскіх, тое, што мне не падабалася, калі можна сказаць пра не падабалася, звязана з імшой, гэта тое, што там вельмі было мала спеваў, гэта псальм рэцытаваны, гэта спеў на пачатак рэдка альбо ніколі, вось вельмі мала спеваў, толькі так вось сухая такая рэцытаваная імша, і якая працягваецца вельмі хутка, бо калі нема спеваў, калі гэта ўсё так 25 хвілінак, нядзельная 40, гэта максімальна, вось так выглядзела. І вось гэтыя нешпары ў гэтым кляштары з трапістамі, які працягваюся больш за гадзіну. Гэта нешпары, і такія звычайныя, у тым сэнсе, которые мы молімся, гэта не якісь манастырскія нешпары, якія ж разбудаваныя, толькі ў тым сэнсе, што яны, па-перша, усе спяваныя, кожны псальм, пасля кожнага псальму медытацыя, пазней каментарый вось прыора так званага, да, то есть настаяцеля гэта кляштару, і так далей, і так далей. То есть гэта так вельмі цудоўна, разбудавана, глыбока, і адчуваецца вось гэты дух малітвы, цішыні такой, і для мяне гэта было такім вельмі класным досведам і вельмі спадабалася. Ад малітоўнага да простага жыццёвага штодзённага такога менавіта на шляху пілігрыма. Чым харчуюцца пілігрымы на гэтым доўгім шляху? Што Бог падасць, як кажуць. Не, канешне, калі ежа, то выглядзела ў маім выпадку так, што дзесьці пад'ём гэта 6 гадзіны, можа часамі трошкі раней. Так як ідзецца класціся спаць, а 10 я ўжо ў ложку, напэўна, сплю, таму устаць у 6 чи паўшоста гэта не было праблемы. І на пачатку я без снедання заўсёды крочу, я выходзіў, вось калі яшчэ цёмна, праходзіў 15-20 кіламетраў, і пасля гэтага этапу мне быў вось сняданак. Гэта звычайная кава, якісьці там булка з сырам, чи з чимсьці вось такое. Альбо я штосьці купляў раней у склепе, альбо просто у кавярні
просто замаўляў. І гэта было сняданне, в прынцыпе, гэта дастаткова было, каб прайсці чарговыя 15-20 кіламетраў, бо шлях кожнага дня ў мяне ад 30 до 40 кіламетраў дзесьці выходзіў вось кожнага дня. Гэта мае такія адлегласці, якія я праходзіў. І калі ўжо прыходзіў на ночлег, вось на гэта месца спачынку, зразумела, што адразу гэта сцірка, бо гэта першае, бо не нясе шмат вопраткі, таму кожны дзень трэба сціраць, каб яно высыхала, і чыстую вопратку можна было апрануць на наступны дзень. Гэта вось раскладанне ўсяго, і дзесьці ад 16 і 17 гадзіне гэта ішлося на такі абед, вячэра. Гэта быў другі і апошні пасілак, так направда. І гэта ўжо такі багаты. Калі мы ішлі групай, альбо ўдваіх са святаром калісьці, то мы ў большасці гатавалі самі. Бо калі ёсць кухні ў гэтых альбергах, то, канешне, няма праблему, каб прыгатаваць. Але так, як я ішоў адзін, для аднаго гатаваць, складана, таму што, калі нават, не ведаю, макароны купіш, то не з'ясі цэлую пачку, чи якісьці там рыс, чи штосьці. То гэта зразумела, што калі ты не з'ясі, альбо трэба пакідаць, гэта значыць, кожны дзень трэба купляць, як бы нанова, альбо несці гэта ўсё ў заплечніку, гэта лішняя як бы вага, якую не хочацца несці, і таму найчасцей у гэтым маім пілігрымцы я хадзіў якісьці там кавярні мясцовыя, там ёсць такое меню пілігрыма альбо меню дель діо, то меню дня, дзе ў граніцах 13-15 евро ты атрымоўваў два якісьці талеркі вось ежы, до плату такія два, як бы вось гэта. Можна сабе было выбраць, напрыклад, альбо, не ведаю, салат, суп, яшчэ штосьці, і, другое, мяса і штосьці. Такія печыва атрымоўвалі. Можна выбраць ваду альбо віно. Вось. Таму так гэта выглядзела. І таму гэта дастаткова было, канешне, каб чалавек быў насычаны, больш мне не трогае. Я на пачатку купіў 250 грам хіба агарэхаў і адну чорную шакаладку, вось гэта. І з'еў я перад ужо уваходам чуть ли не у Сантьяго, таму мне вось на гэта 25 дзён мне гэта хапіла, то есть, есці моцна не хацелася. Зразумела, што перакусы можа якісьці фруктамі было, бо там класна, бо гэта свежыя, такія смачныя, спелыя, і гэта ўсе фрукты, якія ў нас не заўсёды настолькі смачныя, таму гэта такая класная нагода была штосьці яшчэ вітамінкаў з'есці. Вось. Так выглядзела ежа. За 25 дзён не магло не быць нейкіх такіх вельмі уражваючых падзей, такіх з выпадкаў, і цікавіць і сумныя, і страшныя, і вясёлыя. Што з гэтага спісу згадваецца? Нешта сумнае, нешта, можа, страшнае, нешта вясёлае. Казаў, праз адно, то есть такое дзеянне Бога і дапамога. У гэтым і сумнае, і страшнае, бо перажыў усё ў гэтым, але таксама і радаснае. Той, хто мяне ведае, што я 2 гады назад меў траўму, зваліўся з другого паверху і пашкодзіў нагу. На шчасце, там не развараў нічога, але моцна расцянуў звязкі свае. І прынцыпе, яно там загаілася, і я ўжо даўным-даўно забыўся пра гэта. І ўжо хадзіў у мінулым годзе партугальскім шляхам, зусім не адзывалася мне нічога, і як бы вельмі спакойна, калі збіраўся вось у гэты шлях, у гэту пілігрымку, так і нават, як бы моцна на гэта таму не думаў. І здарылася так, калі я вось прыляцеў у Біаррыц, вось у Францыю. Гэта трэба цэлы дзень, бо вылет быў з Варшавы праз Лондан вось у гэты Біаррыц. Это такі колы, і я только вечарам прыляцеў вось гэта. Аказалася, што ў мяне апухшы нага і вельмі баліць, я не магу ступіць на гэту нагу. Думаў, можа, праз ціск есці той, што ляцеў гэтымі самалётамі цэлы дзень у дарозе, можа, як то ў гэтым прычына. І калі з раніцы я вось ноччу ў хостэле, калі ўстаў, то зразумеў, што нічога не прайшло. Далей мне гэта нага баліць, і я не магу ступіць. Нармальна, гэта перада мной было 32 кіламетры, і я разумеў, што я проста гэтых кіламетраў не прайду, бо ў такім стане гэта немагчыма. І тут паявіўся вось гэты страх і такі, неўпэўненасць, бо думаю, я быў такі пэўны сябе, разуменне такім, што тут такога, столькі хожу, езджу, бегаю, езджу на велосипедзе, то есть для мяне фізычна якісьці высілак гэта не праблема, і раптам я разумею, што папросту не магу ісці, і было вось такая размова з Богам і просьба аб тым, каб даў мне вось патрэбнае вось гэта здароўе на гэты дзень.
каб я прайшоў гэты дзень. І, ну і вось адбыўся той цуд, які першы, не апошні, але такі першы, які вельмі знакавы і класны, што вось на працягу некалькі секунд папросту мне нага перастала балець зусім. Я прайшоў гэты шлях і не адчуў ніякой болі праз усю дарогу. То есть гэта і за кожным днем, ну, для мяне гэта было яскравым, це цяжка можа так збоку цяпер чуючы так паверыць, напэўна, штосьці там іншае, але я разумею, я ж адчуваў вось сваю нагу і разумею вось як я сябе адчуваю, і вось там я адчуваў, як гэты боль папросту зыходзіць, не, і я просто нічого не чую. І нармалёва я прайшоў гэты дзень, на наступны зноў было вось гэта дамоўленасць з Пана Бога. І для мяне гэта было такім адным з такім важным пасылам на самом пачатку нават, вось як важна ў гэтым усім такі давер да Пана Бога, і што кожны дзень так направды, якімі жывем, ну гэта дар ад Пана Бога. Ну калі мы яго пражылі, калі ён нам даў, то сапраўды гэта дар, то дзеля таго, што ён нам дазволіў гэта, што гэта ягоная ласка, што калі б гэта забраць вось ягоную любоў, каб Бог прычыніў вока і перастаў на нас як бы глядзець, то на так направду мы перасталі піснаваць, нас ужо б не было. Бог заўсёды побач. Гэта вельмі такі было важнае такое дасвядчэнне, але і таксама дасвядчэнне такой Божай любові, што на кожны дзень гэта было такі, Пан Бог даваў гэту ласку, і я у сябе уявіў у пэўным сэнсе, як вось Майсей, які з выбраным народам ішоў да зямлі абяцанай, і на кожны дзень атрымоўваў вось гэту манну з неба. На кожны дзень. На заўтра не можна было набраць, бо яна папросту згніла, там знішчылася. Можна было ўзяць толькі вось тут і цяпер. І гэта вельмі класны такі досвед, і для мяне, як для святара таксама яшчэ быў, вось такога даверу да Пана Бога і разумення, як важна, ну так, гэта памятаць аб гэтым і перажываць так кожны дзень, як сапраўды такі вялікі дар ад Пана Бога. Калі хто-небудзь паслухае нас і прыме такое рашэнне, або задумаецца хаця б пра тое, што хацеў бы патрапіць на гэты шлях святога Якуба, да святога Якуба, адзін з іх, можа не самы доўгі, можа там 5-7-дзённы, якія слова вы б яму хацелі сказаць? Не столькі парады, а колькі проста слова ад чалавека, які мае вось такі незвычайны досвед. Ну, напэўна, трэба лічыцца з тым, што калі адзін раз пойдзеш, то на гэтым не затрымаешся. Што гэта штосьці, што цябе сапраўды ўцягвае. І на сённяшні дзень я так направду ўжо планую наступны мой шлях. Гэта яшчэ адзін шлях, як і Прымітіва, вось які Заведа вядзе ў Сантьяга, якім я яшчэ не ішоў, які хачу прайсці. Гэта такі горны шлях, вельмі цудоўны, прыгожы. І зразумела, што калі хтосьці пойдзе раз, ну, напэўна, на гэтым разе не затрымаецца, таму што, ну, зразумее, што, ну, гэта не проста пілігрымка, гэта не проста турыстычны паход. Гэта сапраўды вельмі штосьці важнае для самого сябе. Гэта час, у якім чалавек так са стараны на сябе ўмее паглядзець, затрымацца, задумацца над такімі вельмі важнымі справамі, бо мы жывем у штодзённасці такой, ну, і займаемся, ну, такой пастаянствам, гэтымі рознымі руцінай, кажам так, да? Ну, то есть чымсьці, што працуем, робім штосьці з дня на дзень, тое, што паўтараецца. І не заўсёды, ну, хапае ў наш часу як-то задумацца на такім глобальным, высокім, важным, тое, што фармуе цябе, тое, што адказвае на пытанне, хто ты і дзеля чаго ты жывеш. І напэўна, гэта час, гэта такі цудоўны час менавіта для гэтага, каб як-то сам насам сабой, з Богам пабыць, абмежавацца ад усяго, напоўніцца вось гэтай прыгажосцю ўсяго. А напэўна, прырода гэта адзін з такіх, напэўна, довадаў існавання Пана Бога, так направда, вось гэта прыгажосць і так далей. І тут яе прысутнасць Божую вельмі моцна так адчувае чалавек сябе. Ну і таму раю ўсім, напэўна, не баяцца вось гэтага першага шляху. Там не трэба нічога надзвычайнага умець, мець. Нават калі вы не размаўляеце якімсьці замежнымі мовамі, гэта не важна, вас зразумеюць, чаго вы хочаце, вам дапамогуць, растлумачаць, пакажуць на пальцах, пакажуць, гэта не праблема так направды. Патрэба толькі адважыцца. Можа, першы раз раю бы, напэўна, пайсці з кімсьці, якімсьці сябрам,
і думаю, гэта будзе класны таксама момант, яшчэ больш глыбейшае ваше сяброўства, пабыць сам-насам, паразмаўляць пра глыбокае, дзесьці такое ўнутранае, тое, што ў сэрцы носіце, а пазней, напэўна, дарасцеце вось да такого моманту, калі захочаце таксама прайсці якісьці шлях і самі. Шлях важнейшы, чым фінальная кропка. Так. Вось тое, што цікава ў гэтым усім, калі мы вось гаворым пра пілігрымку Буцлаў, яшчэ іншыя месціны, то ўсе акцэнт ставяць на мэту, дайсці да Маці Божай, у Буцлаві, у Тракелях, у Чэнстахове, чи яшчэ дзесьці там. Тут важны шлях, менавіта вось гэты шлях. Канешне, важны гэты момант прыходу да святога Якуба, але бо там цябе не чакае якасьці ўрачыстасць, цябе там не чакае вось натоўпу людзей, якісьці надзвычайна імшы для пілігрымаў, канешне, ёсць 2 разы на дзень, нават і 3 часамі, вось, і там шмат пілігрымаў, але гэта не так адчуваецца, напрыклад, як у Буцлаве, калі мы прыходзім. Важна тут менавіта вось гэты шлях, бо гэта такая праекцыя трошкі нашага жыцця, і яно вельмі важна, каб гэты шлях так прайсці і яго пабачыць, дакрануцца да яго. І тут не пра кіламетры, напэўна, не пра хто быстрэй, хто як-то гэтым, тут пра вось цябе і Пана Бога. Тут пра той вось такую якусьці задуму, цішыню, засяроджанасць, малітву, гэта вось пра гэта, а ўжо кожны як патрафіць, і таму тут нема так, і калі я вось у гэтым годзе ішоў, то якісьці час ішоў з такі Анджело, гэта з Італіі хлапец, такі малады, і мы з ім ішлі на працягу, можа, 10 дзён. Пазней ён захацеў застацца ў якімсьці месцы, пашоў далей. Нашы шляхі размінуліся. Пазней з кімсьці яшчэ дзень чи 2 ішоў. У кожны ёсць свой. Часамі Бог злучае з кімсьці, што ідзеш, камусьці дапамагаеш. Ночы там францужанка са мной ішла, бо яна дрэнна бачыць, і папрасілася, каб з раніцы, калі яшчэ цёмна, каб яе правесці вось гэта, бо ёй цяжка было б ісці, вось, мы з ёй цэлы дзень прайшлі, вось, так, гэты шлях, вось гэты дзень, пазней мы ўжо з ёй не бачыліся ні разу. Гэта вось такі спосаб, гэта так ідзецца, папросту сустракаеш людзей розных, сустракаеш розныя аказіі, дзе можаш паслужыць, дзе сам атрымоўваеш дапамогу, і не раз мне таксама дапамаглі з вадой, чи яшчэ чымсьці, вось гэта вельмі класны такі досвед зычлівасці, дабрыні, адкрытасці, такой Божай любові, гэта вельмі класна, конечно. Так што раю ўсім, калі хто яшчэ, можа, думае, але мае страх у сэрцы, не бойцеся, напэўна, гэта тое, што будзе вельмі важным такім камянём у вашым жыцці, на якім вы далей можаце будаваць вашу штодзённасць. Дзякуй вялікі, ксёндз Олег. Вельмі цешуся, што нарэшце ўсё атрымалася, і вы патрапілі ў нашу студыю, і ў гэту новую студыю Радыё Марыя. Дарагія радыёслухачы і гледачы нашага YouTube-канала. Ведаеце што? Мне падаецца, супер шыкоўны пачатак гасцей у студыі сёння ў нас з вамі атрымаўся. Калі ласка, напішыце, якія вашыя ўражанні ад гэтай перадачы. Ці зацікавіла вас гэтая дарога да Сантьяго де Кампастэла? І што вы б хацелі спытаць, можа быць, у нашага шаноўнага ксяндза Олега Шпеця, які ў нас цяпер будзе асабістым кансультантам па гэтай дарозе, бо больш за яго у нас тут ніхто не ведае пра шлях да святога Якуба. Пахвалёны Езус Христос. Навекі вечнага. Дзякуй за магчымасць таксама падзяліцца вось гэтым маім досведам. З Богам.
Госці ў студыі. Тыя, хто ішлі і не прайшлі міма.